Больш 1000 рублёў можа каштаваць бацькам сёлетні збор дзяцей у школу. Ва ўстанове «Сталічны гандаль» і паслугі агучылі расцэнкі на неабходны камплект для навучэнцаў розных узростаў. Гэтак паводле ацэнкі арганізацыі сталічнага гандлю набор, у які ўваходзіць вопратка, абутак, канцылярыя і пісьмовыя прадметы, для школьнікаў малодшых класаў можа каштаваць ад 336 да 1129 рублёў. Для навучэнцаў старэйшай школы ад 414 да 1386 рублёў. Гэткія сумы атрымаліся з улікам цэнаў на сёлетні асартымент тавараў у траўні-чэрвені і рэшту з мінулага году. Раней канцэрн «Беллегпрам» паведамляў, што сярэдні камплект адзення для навучэнцаў будзе каштаваць ад 270 рублёў. Школьныя базары ў менскіх універмагах распачнуць сваю працу ў сярэдзіне ліпеня. Міжнародная федэрацыя фехтавання дапусціла да чэмпіянату свету 40 спартоўцаў з Расіі і Беларусі. На першынстве, што пройдзе напрыканцы ліпеня ў Тбілісі, яны выступяць пад нейтральным сцягам. Асаблівую увагу выклікаюць расійскія прадстаўнікі. Гэтак Сафія Вялікая мае званне маёра расійскай арміі, а Яна Егар'ян – званне лейтэнанта. Гэта супярэчыць рэкамендацыям Міжнароднага алімпійскага камітэту, што забараняе ўдзел у спаборніцтвах тым спартоўцам, хто звязаны з сілавымі структурамі Беларусі і Расіі. Украіна ўжо выказала пратэст супраць такой пастановы. Нашу ж краіну маюць рэпрэзентаваць 12 асобаў. Дональд Трамп зноў незадаволены Пуціным. Амерыканскі прэзідэнт рэзка выказаўся на адрас кіраўніка Крамля падчас паседжання ўраду. Мы незадаволеныя Путиным, я незадаволены Путиным. Могу сказаць вам шчыра проста цяпер, бо ён забівае шмат людзей. Шмат з іх ягоныя салдаты. Колькасць загінулых дайшла да 7000 за тыдзень. І я незадаволены Путиным. Папраўдзе, Путин увесь час вывальвае на нас кучу гаўна. Ён заўсёды ветлівы, але на справе ўсё аказваецца бессэнсоўным. Трамп таксама заявіў, што не выключае ўвядзення новых санкцыяў супраць Расіі. Тым часам сёння, 9 ліпеня, паводле былога спікера Палаты прадстаўнікоў Ньюта Гінгріча, у Кангрэсе будзе прэзентаваны законапраект аб скрышальных захадах супраць Расіі, што распрацаваў сенатар Ліндзі Грэем. Дакумент прадугледжвае магчымасць для Трампа ўвесці 500% мыты на тавары з краінаў, што набываюць расійскую прадукцыю, у тым ліку нафту і газ. Як зазначыў Гінгріч, гэта павінна стацца важным сігналам для Пуціна. Міжнародны крымінальны суд выдаў ордары на арышт вярхоўнага лідара руху Талібан Гайбатуллы Ахунзады і кіраўніка Вярхоўнага суда Афганістану Абдуллы Хакіма Хакані. Іх вінавацяць у здзяйсненні злачынстваў супраць чалавечнасці, а менавіта ў пераследзе жанчын паводле гендернай прыкметы. Суд палічыў, што ад моманту захопу ўлады ў Афганістане ў 2021 годзе Талібан праводзіў палітыку, якая парушала правы і свабоды грамадзянскага насельніцтва. У прыватнасці сур'ёзна абмежаваў правы жанчын і дзяўчынак на адукацыю, недатыкальнасць прыватнага і сямейнага жыцця, а таксама свабоду перамяшчэння, выказвання меркаванняў, думкі, сумлення і рэлігіі. Таксама паводле міжнароднага крымінальнага суда Талібан пераследаваў і іншых асобаў, нязгодных з палітыкаю ў дачыненні жанчын. Праваабаронца і былы палітычны вязень Леанід Судаленка паразмаўляў з праўладным актывістам Юрыем Васкрасенскім. Гаворка вялася пра магчымасці вызвалення палітычных вязняў. Цалкам відэаразмовы Леанід Судаленка апублікаваў у сваім Фейсбук. Мы ж прапануем вам урывак пра тое, чаго чакае рэжым ад заходніх краінаў, каб пачаць адпускаць турмаў зняволеных з палітычных матываў. Я предполагаю, если наши американские коллеги, партнеры снимут всякие ограничения на транзит калия, на продажу азота, если бы они пошли на такой шаг, как открытие воздушного пространства, убедив европейских партнеров это сделать, я предполагаю, что тюрьмы бы опустели как минимум в 2 раза. Но я имею в виду то количество тех людей, которых вы называете политическими заключенными. Это мое предположение. Это мое предположение. И это не значит, что тут же бы набрали кого-то нового.
Чэргі на выезд з Беларусі ў еўрапейскі звяз істотна скарачаюцца. Напрыклад, у кірунку Літвы праз Каменны Лог і Беняконі у чарзе амаль няма легкавых аўтаў і аўтобусаў, але сітуацыя рэзка змянілася на зваротным шляху. Даўжэй за ўсё даводзіцца цяпер чакаць заезду ў Беларусь. Часам да 15 гадзінаў. Мой калега Алесь Наваборскі пазбіраў інфармацыю з афіцыйных крыніцаў і адпаведных чатаў. На мяжы з Польшчаю чэргі таксама змяншаецца, але ўсё яшчэ застаюцца вялікімі. На пераходзе Берасце-Тэрэспаль з беларускага боку легкавым аўтамабілям даводзіцца чакаць да 32 гадзінаў, з польскага каля 18. Падарожнікі наракаюць на марудную працу беларускіх памежнікаў і рост так званых чорных схемаў, калі дзялкі за немалыя грошы перапрадаюць месцы ў чарзе. Пры гэтым афіцыйныя ведомствы перакладаюць віну адно на адное. Беларускі бок абвінавачвае замежных калегаў у павольным пропуску, а польскія памежнікі тлумачаць затрымкі перакідваннем сілаў на барацьбу з нелегальнай міграцыяй. Перад паездкай варта сачыць за абнаўленнямі і падпісвацца на тэматычныя чаты, дзе людзі дзеляцца новымі звесткамі. Гарадзенцу, што жорстка збіў сабаку ў двары шматпавярховікаў сёлета ў траўні, прысудзілі штраф 630 рублёў. Так пастанавіў Ленінскі раённы суд горадні. У працэсе следства сталася вядома, што 26гадовы мужчына не ёсць гаспадаром жывёліны. Гадаванца яму на час даверыла знаёмая. Паводле інфармацыі суда, агрэсію той праявіў падчас прагульвання пасля таго, як сабака збег ад яго. Увагу ж на інцыдэнт звярнулі дзякуючы таму, што момант збіцця на відэа зафіксавалі жыльцы і выклалі яго ў сеціва. На Берасцейшчыне кіроўца не справілася з упраўленнем, у выніку чаго аўта выехала на сустрэчную паласу, пасля з'ехала ў кювет і перакулілася. На момант здарэння ў салоне «Опель» былі 3 чалавекі. У іх ліку 3гадовае дзіця, якога ад траўмаў уратавала адмысловае крэсла. Не атрымалі цяжкіх пашкоджанняў кіроўца і другі пасажыр. Як зазначылі ў ДАІ, гэтае здарэнне яскрава праілюстравала важнасць выкарыстання сродкаў бяспекі, што змякчылі наступствы сур'ёзнай аварыі. Паводле статыстыкі, дзіцячыя аўтакрэслы змяншаюць імавернасць смяротных траўмаў на 75%. На сёння сіноптыкі абяцаюць неспрыяльныя гідраметэаралагічныя з'явы. На большай частцы краіны чакаюцца навальніцы месцамі з моцнымі парывамі ветру. Удзень максімальна тэмпература падымецца да плюс 18 градусаў на паўночным захадзе і да плюс 32 ва ўсходняй частцы краіны. У Міністэрстве надзвычайных сітуацый папярэдзілі, што фактарамі небяспекі пры навальніцах і моцных парывах ветру могуць стацца пашкоджанне ліній сувязі і электраперадачы, падзенне дрэваў і павелічэнне колькасці дарожна-транспартавых здарэнняў. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях праграмаў «Аб'ектыў» і «Студыя Белсат». Заклікаю вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.